Лукашенко, як звычайна, галоўным элементам, які павінен вырашыць усе праблемы, гэта рэпрэсіі, гэта адміністрацыйны ціск, гэта парадак и дисциплина. По информации МВД, к сожалению, по информации, я вам поручал взять жесточайший контроль и помочь руководителю. Дорогой Иван, теперь и ты будешь отвечать за дисциплину в стране, не только в городе и городе Минске, но и на селе. Помогите там разобраться и поставьте на место, если нужно, руководителей. Я понял, Товарищ. Вось гэта галоўныя чыннікі, не эканамічныя стымулы, а менавіта адміністратыўныя стымулы. Ну вот Лукашенко рассказывае, што за кожным жываладоўчым комплексам замацаваны некі кіраўнік вертыкалі. Ён наракае на тое, што дзесяткі арганізацый патрабуюць ад сельскагаспадарчых прадпрыемстваў справаздачы. То бок такі бюрократычны документооборот. Отчеты – отдельная тема. Бюрократия, огромный излишний документооборот сегодня можно назвать одним из факторов, который сдерживает АПК в целом. Люди даже боятся идти в бухгалтерию работать. Сегодня на одну организацию приходится до 70 запросов в месяц. Ну, але гэта ж вытекае з логікі контроля, калі кантраляваць, то як кантраляваць, калі не патрабаваць справаздачы.